Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння вось такая нечаканая радасць, бо мы маем у студыі госця на перадачу «Прачнулася Беларусь». І не проста ў аўдыёэфіры, але яшчэ і ў відэа на нашым YouTube-канале. Шчыра вітаем у нашай студыі ксяндза Паўла Эйсманта, асабістага сакратара арцыбіскупа эмерыта Тадеуша Кандрусевіча. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечнае прывітанне ўсім. Мы не просто так запросілі ксяндза Паўла ў нашу студыю. Ёсць у нас цікавыя пытанні, якія насамрэч, так турбуюць усіх католікаў. Бо калі мы нечага не ведаем або не разумеем, мы самі намагаемся ў гэтым разабрацца. Мы тут рэдакцыя Радыё Марыя. І, канешне, пазнаёміць вас таксама з гэтай тэмай. Вельмі актуальная на сённяшні дзень, але тэма, якая распачалася не сёння, гэта 2025 юбілейны год хрысціянства. Што гэта такое для нас? Як ён будзе адзначаны ў нашым вялікім, шырокім хрысціянскім жыцці і нашым каталіцкім беларускім жыцці? Вось пра гэта ўсё мы хочам пагаварыць сёння з ксяндзом Паўлам. Ад пачатку, што гэта такое, што гэта за дата 2025 год, чым яна адметная для нас усіх? Для таго, каб адказаць на гэтае пытанне, трэба крыху сягнуць у гісторыю, адкуль узяўся юбілейны год. Уся справа ў тым, што ў 1300 годзе народ сабраўся на пляцу латаранскім, бо тады яшчэ не было базілікі святога Пятра, каб папрасіць папу, яны чакалі, дарэчы, ад папы Баніфацыя VIII, што ён абвесціць індульгенцыю, адпуст. З якой нагоды? Хтосьці распаўсюдзіў чутку, ці, можа, перадалася традыцыя, дакладна невядома, што ў 1200 годзе папа з нагоды гэтай вось такой вельмі круглай даты, юбілейнай даты хрысціянства 1200 года ўжо удзяляў адпуст. У гэтую дату 1 студзеня 1300 года папа чамусьці не ўдзяліў гэтага адпусту. Народ так крыху расчараваўся. Але адбылася наступная падзея. Менавіта 17 студзеня, сёння, дарэчы, 17 студзеня 1300 года, роўна 725 год таму, зноў Божы народ сабраўся на пляцы, і там адбывалася ўрачыстасць з нагоды перанясення вобраза Езуса Хрыста на хустцы святой Веранікі. І ў гэты момант папа выслухаў голас люду, бо гучалі выразныя галасы, якія прасілі яго аб адпусце. Так вось, папа удзяліў адпусту, выпісаўшы адпаведны дакумент, і гэта стала такой вось першай датай, першай падзеяй у гісторыі, калі з нагоды юбілею хрысціянства быў удзелены поўны адпуст Божаму народу, вядома, пад адпаведнымі умовамі. Далей гісторыя ішла так, што не сталі чакаць 1400 года, але ў 1350 годзе адбыўся наступны юбілей. А папа Павел II зрабіў так, што кожныя 25 год, і гэта дагэтуль таксама практыкуецца, адбываецца менавіта, абвяшчаецца юбілейны год хрысціянства. Вядома, гэта звычайны год хрысціянства. Што гэта значыць? Што кожныя 25 год, як бы гэта ні было, але абвяшчаецца юбілейны год. А ёсць яшчэ надзвычайныя юбілеі. Такім юбілеем, напрыклад, быў юбілей 1683 года, гэта юбілей адкуплення, ці 2016 года, гэта надзвычайны юбілей Божай міласэрнасці, які, дарэчы, магчыма, многія з радыёслухачоў памятаюць і знаходзяцца ў тэме. Вось такая гісторыя. Цяпер жа 9 мая 2024 года ведаем, што ў нас таксама ёсць дзяржаўнае свята ў гэты дзень, але так супала, што ў гэты дзень было ў небаўшэсце Хрыста, вялікая урачыстасць каталіцкая, хрысціянская. І ў гэты дзень менавіта папа Францішак абвясціў
буллай spes non confundit, это обозначае надзея не расчаруе, новы, але звычайны юбілейны год хрысціянства 2025. І пазней ужо наступілі чарговыя падзеі, такая асноўная першай, скажем так, ключавой падзеяй, калі ўжо распачаўся год, не быў проста абвешчаны, але распачаўся, была на вігілію Божага нараджэння. 24 снежня 2024 года папа Францішак адчыніў святую браму, якая знаходзіцца у базіліцы святога Петра ў Рыме, і прайшоў менавіта праз яе. Это вось праходжанне праз браму таксама мае сваё сімвалічнае значэнне, праўда. Чаму? Таму што калі мы праходзім праз браму, мы успамінаем словы Езуса Хрыста, які кажа, што я брама для авечак. Хто пройдзе праз мяне, будзе збаўлены, увойдзе і выйдзе і знойдзе пашу. Таму мы, калі з'яўляемся паслухмянымі авечкамі, слухаемся нашага пастара Езуса Хрыста і ідём за ім, мы праходзім праз яго менавіта як праз браму. Вядома, што былі дзверы адчыненыя не толькі у гэтым цэнтральным найбольш вядомым касцёле ў свеце, базыліцы святога Пятра, але яшчэ былі абвешчаны юбілейныя касцёлы. І такімі юбілейнымі касцёламі ў Рыме, апроч базілікі святога Пятра, з'яўляецца базіліка святога Яна на Латаране, базіліка святога Паўла за мурамі і базіліка Маці Божай Большай Санта-Марія Маджоре па-італьянску. Вось. Але не ўсе, вядома, людзі змогуць піліграмаваць у Рым, хоць папа вельмі заахвочвае да гэтага, і потым можам мы скажам таксама, якім чынам гэта можна зрабіць, але на месцы ёсць у кожнай дыяцэзіі абвешчаныя біскупамі таксама юбілейныя касцёлы. І вось пра гэтыя касцёлы можна нагадаць нашым слухачам, якія гэта касцёлы. Варта было бы нагадаць, як вядома, у нас 4 дыяцэзіі у Мінска-Магілёўскай мітраполіі ў нашай рэспубліцы Беларусь. Так вось, я выпісаў іх сабе спецыяльна таксама, каб прыпомніць, каб памятаць, бо не сакрэт, што я так езжу па Беларусі і па сваіх прамых абавязках, і дзесьці на адпачынак таксама еду, і варта памятаць, каб увайсці, каб скарыстацца там, дзе буду, менавіта такой нагодай, каб быць у гэтым юбілейным касцёле і атрымаць поўны адпуст. Так вось, распачнём ад Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Яна самая большая па тэрыторыі па колькасці насельніцтва, але там абвешчана 3 юбілейныя касцёлы. Гэта мінскі архікатэдральны касцёл імя Найсвяцейшай Панны Марыі, гэта Магілёўская конкатэдра у небаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі і санктуарый Маці Божай у Буцлаве. Нацыянальны наш санктуарый. 3 касцёлы. Таму можна карыстацца, можна прыехаць, прайсці праз гэтую браму і атрымаць поўны адпуст. У Гродзенскай дыяцэзіі гэта наступныя касцёлы. Гродзенскі катэдральны касцёл святога Францішка Ксаверыя, санктуарый Езуса Журботнага ў Росі, санктуарый Маці Божай у Тракелях, апекункі нашых сем'яў, таксама санктуарый Маці Божай суцяшальніцы засмучаных у Барунах, санктуарый Маці Божай Шкаплернай у Гудагаі, і таксама касцёлы ў Лідзе, гэта фарны касцёл узвышэння Святога Крыжа, і ў Навагрудку парафіяльны касцёл святога Арханёла Міхала. 7 касцёлаў. Все-таки вядомыя, значныя такія. У першую чаргу санктуарыі. Так, санктуарыі. Бо гэта святыя месцы, да якіх людзі прыедуць і каб скарысталіся з дару гэтага вось поўнага адпусту. У Віцебскай дыяцэзіі абвешчаны юбілейнымі 5 касцёлаў. Гэта Віцебскі катэдральны касцёл Езуса Міласэрнага, санктуарый Маці Божай у Браславе, это касцёл нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, далей полацкі парафіяльны касцёл святога Андрэя Баболі, касцёл Святой Тройцы ў Глыбокім і касцёл святога Антонія ў Паставах.
І пінская дыяцэзія, якая з'яўляецца найменшай па колькасці католікаў, якія там пражываюць, мае ажно 8 касцёлаў. Каб кожны католік змог дайсці да святыні. Так, бо па тэрыторыі яна, напрыклад, большая, нашмат большая за гродзенскую тую самую дыяцэзію. Так. Вось, таму католікі знаходзяцца вельмі на разлеглай тэрыторыі, цяжка даехаць, і таму біскуп пастанавіў больш касцёлаў абвесціць юбілейнымі. Дзеля таго, зноў жа, дзеля скарыстання з гэтай ласкі. Гэта наступныя касцёлы. Пінскі катэдральны касцёл Небаўзяці Насцейшай Панны Марыі, далей санктуарый Маці Божай каралевы Палеся ў Лагішыне, яшчэ адзін санктуарый святога Андрэя Баболі ў Іванаве, далей касцёл Маці Божай Фацімскай у Баранавічах, касцёл Узвышання Святога Крыжа ў Брэсце, яшчэ касцёл у Небаўзяці Насцейшай Панны Марыі ў Пружанах. Гэта ўсё Брэсцкая вобласць. А другая частка пінскай дыяцэзіі, Гомельская вобласць, прадстаўлена касцёламі Нараджэння Насцейшай Панны Марыі ў Гомелі і касцёлам святога Арханёла Міхала ў Мазыры. Вось у гэтых касцёлах можна прыбываць, можна арганізаваць пілігрымкі, праходзіць праз менавіта гэтую святую браму, і варта памятаць, што для поўнага адпусту яшчэ трэба выканаць іншыя умовы адпусту. Гэта значыць быць пасля споведзі, гэта мець асвячальную ласку, прыняць святую камунію, памаліцца ў інтэнцыях святога айца Францішка. Якімі малітвамі? Якімі малітвамі? В першую чаргу Ойче наш і веру ў Бога. Можна дадаць, канешне ж, нашыя малітвы з пацеру, якія мы молімся штодзённа. Гэта не забараняецца. У першую чаргу важная малітва — это Ойче наш. І тады ахвяраваць адпуст альбо за сябе, альбо за кагосьці з памерлых. Нельга ахвяраваць, прыпомню, адпуст за кагосьці з блізкіх, якія жывыя, якія пілігрымуюць тут па зямлі. Таму што мы не ведаем дакладна, скажам так, ці ён падрыхтаваны ці не, ці мае ён настаўленне для прыняцця адпусту ці не. А пра сябе мы добра ведаем, ці мы гатовыя ці не. Ну і, вядома, тыя, хто церпіць у чыстцы, яны патрабуюць нашай малітвы, і мы можам за іх ахвяраваць менавіта поўны адпуск. Больш за тое, яшчэ адна падзея цікавая адбылася ў сувязі зноў жа з гэтымі адпустамі. 26 снежня папа Францішак адчыніў гэтую вось юбілейную браму касцёла, юбілейную браму у найбольшай рымскай вязніцы, турме, якая называецца Рэбіббе. Чаму ён паехаў туды, чаму ён гэта зрабіў? Ён даў магчымасць атрымаць адпуст таксама тым, хто не можа фізічна прайсці праз гэтую браму. Напрыклад, вязням. Напрыклад, таксама людзям хворым, якія не могуць выйсці з хаты. Усім тым, хто не можа пілігрымаваць, але з'яўляецца духоўным пілігрымам. Што яны павінны зрабіць, каб атрымаць такі адпуст? На адлегласці атрымліваецца, так? Добра, калі яны маюць асвячальную ласку, але калі не, яны павінны ўзбудзіць дасканалы акт жалю, вельмі моцна з любові да Бога шкадаваць за свае грахі, асабліва гэта датычыцца вязняў, бо часта святар не можа трапіць туды па розных прычынах, і ўзбудзіць у сабе менавіта ласку гэтага поўнага адпусту, і памаліцца ў інтэнцыях святога айца Францішка. Духоўна, вядома, яны могуць толькі прыняць камунію, вельмі часта немагчыма прыняць камунію фізічна. Это будзе духоўная камунія, як выкананне гэтай умовы. Гэта актуальна для вязняў па ўсім свеце, так? Не толькі Дакладна, па ўсім свеце. Бо касцёл каталіцкі паўсюдны, мы ведаем гэта. Ці ёсць абмежаванне нейкае па колькасці адпустаў, якія можа атрымаць чалавек цягам гэтага юбілейнага году? Так, канешне, агульнае такае прадпісанне, што ён можа атрымаць толькі адзін адпуст на працягу дня.
Але папа Францішак зрабіў выключэнне для гэтага юбілейнага года. Калі чалавек другі раз прымае святую камунію у гэты дзень, гэта можна зрабіць толькі выключна падчас святой імшы, ён, зноў жа памаліўшыся ў інтэнцыях святога айца, маючы чыстае сэрца, не прывязваючыся да ніводнага граху, нават лёгкага, можа атрымаць поўны адпуст, які ахвяруе толькі за адну душу ў чыстцы. Другі гэты адпуст можна ахвяраваць толькі за душу ў чыстцы. Ну, зноў жа, трэба памятаць, што у такім агульным сэнсе трэба прайсці яшчэ раз і памаліцца у юбілейным касцёле. Бо там звычайна не адна святая імша, асабліва ў нядзелю, у выходныя дні, а некалькі заўсёды ёсць. І хтосьці можа сапраўды быць такім, ну, я не ведаю, духоўным рэкардсменам, асабістым духоўным рэкардсменам, які будзе здабываць адпусты для іншых людзей. Яшчэ трэба прыпомніць, што такое адпуст, можа хтосьці не ведае дакладна, бо адпуст гэта не адпушчэнне грахоў. Кожны грэх, нават той, які чалавек вызнае на святой споведзі, ён цягне за сабой адказнасць у выглядзе пакарання, кары. І вось грахі Бог адпускае падчас споведзі. Ну, вядома, гаворка ідзе ў першую чаргу пра цяжкія грахі. А вось пакаранні, кары за гэтыя грахі адпускаюцца у тым ліку, скажам так, дзякуючы поўнаму адпусту. Бо ёсць такое вучэнне касцёла яшчэ з 13 стагоддзя, што касцёл мае ў сабе такі скарб добрых учынкаў, заслуг святых, у першую Езуса Хрыста, якія ён, скажам так, выкарыстоўвае, каб пакрыць гэтыя кары. Бо калі чалавек не будзе карыстацца з дару поўнага адпусту, ён мусіць гэтыя кары адцярпець у чыстцы. І таму, каб аблегчыць, скажем так, долю чалавека ў чыстцы, ці тут на зямлі цяжкія цярпенні таксама яны спрычыняюцца да адбывання пакарання, можна скарыстацца дарам адпусту. Тут гаворка ідзе пра поўны адпуст, бо вядома, што яшчэ ёсць частковыя адпусты. Ну, вось мы пачулі пра тыя падзеі, ўжо троху пачулі пра адпусты, якія будуць адбывацца і ў Рыме, і ў нас на тэрыторыі Беларусі. Дарэчы, вось гэтая магчымасць атрымаць адпуст у два разы за дзень актуальны для турыстаў, якія трапяць у Рым і змогуць наведаць некалькі святыняў, некалькі імшаў, так? І усе адпаведныя дзеянні, якія адпавядаюць поўнаму адпусту, выканаць і атрымаць яго. Але гэта не толькі тэма адпустаў. 2025 год, так? Юбілейныя. Ёсць яшчэ нейкія падзеі, якія будуць адбывацца. Калі на тэрыторыі Беларусі яны яшчэ, можа, плануюцца, і мы даведваемся з іх з навінаў паціху патроху, то, можа быць, ужо нешта ведаем пра Рым. Туды ж не трапіш за дзень, трэба рыхтавацца загадзя. Ці ёсць нейкія ўрачыстасці, на якія запрашаюць усіх сусветных католікаў, хрысціянаў? Канешне, Рым рыхтаваўся ўжо ў мінулым годзе. Наколькі я ведаю, там пааднаўлялі асноўныя такія вось каштоўнасці ў Рыме, таксама і каталіцкія святыні. У першую чаргу таксама былі рамонты ў гэтых базыліках, якія мяркуюцца, што прымуць каля 32 мільёнаў чалавек. Такая вось лічба была агучана. Гэта вельмі шмат. Чаму? Таму што агламерацыя Рыма у 6-7 разоў меншая за гэту лічбу. Это паглядзіце, колькі наведвальнікаў, колькі людзей будуць. Можа, не ў адзін час, не адначасова, але але на працягу года ёсць такая магчымасць і чакаюць. Магчыма, нават больш. Там ёсць рэзерв пэўны. Так вось, што трэба зрабіць, каб прайсці праз гэтую менавіта браму? У першую чаргу просяць зарэгістравацца. Ёсць такі сайт jubileum2025.va,
юбілеум пішацца праз АЕ, як у лацінскай мове, там можна паглядзець сабе будзе. І там ёсць магчымасць зарэгістравацца на канкрэтную дату, каб прыехаць. Я толькі так пабежна глядзеў гэты сайт, там няма беларускай мовы, рускай мовы таксама няма. Ёсць англійская з такіх найбліжэйшых, італьянская і польская мова. Хто валодае гэтай мовай, можа іншымі таксама, іспанскай, французскай, можа без праблем увайсці і паглядзець таксама на падзеі, якія будуць адбывацца. Шмат будзе сустрэчаў, дарэчы. У гэты час плануецца, якія гэта сустрэчы з рознымі людзьмі, напрыклад, з артыстамі, з моладдзю, ліпень, жнівень, з 28 ліпеня, уже не памятаю дакладна, трэба тут падказку сабе адкрыць, калі што это будзе. Шукайце, бо гэта важна, калі ёсць падказка, мы чакаем, таму што тая інфармацыя, якую вы да нас сёння прынеслі, ксёндз Павел, гэта для нас вельмі каштоўны канцэнтрат. Бо нам не шукаць тады па ўсіх розных месцах, правда, даражэнькія слухачы? А тут зараз у гэтай перадачы заўсёды можна гэта паглядзець, паслухаць, пачуць, куды ісці, каб даведацца, каб узгадаць або даведацца, якія санктуары на Беларусі могуць быць месцам поўнага адпусту, месцам вашых пілігрымак у гэтым годзе. Таксама, у якія базылікі трапіць у Рыме, і якім чынам гэта зрабіць, і дзе гэты той сайт. Усё ў гэтай перадачы, калі ласка, вось вы можете даведацца і глядзець сюды, заглядаць сюды, як толькі ўзнікне пытанне. Так вось, што датычыцца гэтага года, ужо апублікаваная праграма, распачнецца юбілеем сродкаў масавай камунікацыі. Это таксама вельмі важна. Радыё Марыя з'яўляецца сродкам масавай камунікацыі, праўда. 24-га, працяжнік 26 студзеня, вось гэты дзень будуць юбілеі артыстаў, жаўнераў, валанцёраў, місіянераў, далей рабочых, музыкантаў, чыноўнікаў ці таксама бедных, бо папа рымскі вельмі моцна падкрэслівае, што трэба быць братам, скажам так, для бедных. Прыпамінаецца тут яго энцыкліка Фрателлі Тутці, што мы з'яўляемся братамі і сёстрамі адзін для аднаго і павінны служыць адзін аднаму. Вось. Адной з найважнейшых падзей у Рыме будзе юбілей моладзі, падчас якога з 28 ліпеня па 3 жніўня папа некалькі разоў сустрэнецца з маладымі людзьмі з усяго свету. І апошнім пунктам гэтай праграмы, якая апублікаваная, у 14 снежня 2025 года будзе юбілей вязняў. Нават так. Юбілей вязняў, бо яны таксама хрысціяне, таксама людзі, хоць і адбываюць, скажам так, да, свой тэрмін па канкрэтных прычынах. Скончыцца юбілейны год 6 студзеня 2026 года. І як на пачатку было адмураванне дзвярэй, такі абрад рэкогніцыю, калі не толькі адчыняліся, а адмуроўваліся, бо яны заўсёды замураваныя, заложаныя цэглай. І гэтая вось цэгла, скажам так, адмуроўвалася, і тады дзверы адчыніліся, каб папа мог, як першы пілігрым надзеі, пра гэта таксама трэба з вамі яшчэ ўспомніць, прайшоў. А будуць замураваныя 6 студзеня наступнага года. Больш чым год даецца для перажывання года, юбілейнага года хрысціянства, года, які ідзе пад тытулам «Пілігрымы надзеі», года надзеі. Чаму пілігрымы надзеі? А пілігрымы надзеі папа называе ўсіх тых, хто будзе пілігрымаваць, пілігрымамі надзеі. І чаму папа аб'явіў менавіта год надзеі? Надзея насамрэч з'яўляецца вельмі важнай цнотай. І як, напрыклад, вера, мы гэта можам прачытаць у
пасланне да габрэяў, гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся, і доказ таго, чаго мы не бачым. Гэта значыць, што Бог кажа, што для вас прыгатаванае збаўленне, для вас прыгатаваны канкрэтны пакой у небе, і мы, калі паверым, то калі будзем трымацца гэта, будзем трымацца Божага вучэння, то мы асягнем гэта. Бог ніколі не падводзіць, і таму гэта була таксама называецца spes non confundit. Надзея не расчаруе, не падвядзе, правда, не асароміць. Розныя ёсць пераклад, дарэчы, гэтага слова, а тут найчасцей выкарыстоўваецца надзея не расчаруе. Мы не расчаруемся, калі пойдзем менавіта за Богам. Але надзея вельмі часта называецца таксама такім вось якарам. Якарам, які дапамагае выстаяць сярод розных бураў, сярод вятроў, сярод неспрыяльных умоваў, таму што мы ведаем, што нялёгкі шлях да Божага валадарства. Здаецца, ўсё лёгка, мы можам тут казаць шмат, якое прыгожы і гэты шлях, але насамрэч ён напоўнены рознымі камянямі, цернямі і гэтак далей. Так вось, такая цікавостка таксама. Надзея – гэта якар. А вы ведаеце, якім чынам карабель утрымліваецца на вадзе? Ці ён трымаецца на якары, ці штосьці іншае яшчэ ёсць? Не ведаеце? Слухачы таксама, напэўна, не ведаюць. Я сам даведаўся нядаўна. Аказваецца, не на якары трымаецца карабель, он толькі зачапляецца за дно якарам. Ну так, ён утрымлівае. Насамрэч, якар спускаецца ўніз пры дапамозе цяжкага ланцуга. І гэты ланцуг, ён выцягваецца не толькі да дна, але нашмат больш. І ён лягае на дне і сваёй вагой утрымлівае карабель. Ён, як прывязаны да дна, ужо не можа адплысці. Яго трымае не сам якар, бо якар можа сарваць. Просто ён можа разламацца, ён не настолькі моцны. Але утрымлівае менавіта гэты ланцуг. І што гэта вельмі важна? Надзея з'яўляецца такім інструментам дасягнення Божага валадарства. Але ланцугом з'яўляюцца нашы хрысціянскія практыкі. З'яўляецца удзел у святых сакраментах, у Еўхарыстыі, у сакраменце пакаяння, чытанне святога пісання, малітва штодзённая. Вось гэта вельмі важна. Калі гэтага ланцуга не будзе мець сэнсу выкідаць якар надзеі, бо надзея яна не будзе нічым пацверджана. І таму менавіта папа і біскупы таксама у адзін голас з папам заклікаюць да таго, каб удзельнічаць асабіста. Тыя, хто могуць, няхай прыязджаюць і не толькі праходзяць праз браму, але таксама і удзельнічаць у тых падзеях, якія адбываюцца у святой споведзі, у святой імшы у базіліцы, таксама у іншых цэлебрацыях, напрыклад, літургія гадзінаў, ці выстаўленне святого сакраменту адпаведны час, ці удзел у набажэнствах акрэсленага літургічнага перыяду. Гэта крыжовы шлях, там, я не ведаю, гадзінкі да Найсвяцейшай Панны Марыі, і гэтак далей. Кожны удзел у гэтым як бы з'яўляецца ключавой умовай, не толькі само пройсце праз гэтую браму, але таксама малітва і удзел у святых сакраментах з'яўляецца умовай атрымання адпусту. Вельмі падрабязна і вельмі дасканала для нас вы патлумачылі менавіта гэты важны прынцып або назву пілігрыма надзеі, так? Яшчэ хачу спытаць абавязкова пра тое, ці будзе магчымасць у нашых беларускіх католікаў нейкім чынам злучыцца разам, каб трапіць у Рым. Можа, ёсць нейкія планы, можа, вы штосьці чулі пра гэта? Скажу так, што планы распрацоўваюцца. Я пакуль што яшчэ нічога не чуў, але ў нас ёсць каталіцкія медыа. Ёсць Радыё Марыя, якое заўсёды падае свежую і актуальную інфармацыю. Ёсць сайт таксама Католік Бай, сайты, старонкі мясцовыя, гэта значыць дыяцэзіяльныя, і іншыя таксама парафіяльныя, якія гэтую інфармацыю апублікуюць, як толькі яна будзе
будзе даступна, як толькі яна з'явіцца. Таму з надзеяй і з нецярпеннем чакаем. Дзякуй вялікі, ксёндз Павел, за тое, што не проста падрыхтаваліся да гэтай перадачы. Даржэнькі, вы ж разумееце, што ўсю гэтую інфармацыю трэба было знайсці і сабраць адусюль, каб нам тут суцэльна ўсё распавесці. І мы вельмі цэнім са слухачамі, сапраўды, і з усёй групы Радыё Марыя, тое, што вы з намі заўсёды на сувязі і гатовыя да супрацы. І за тое, што завіталі да нас у студыі менавіта на прамы эфіры, таму што гэта не заўсёды атрымліваецца ў іншых нашых, на жаль, гасцей і суразмоўцаў. А вы знайшлі для наш час у шчыльным графіку сакратара нашага арцыбіскупа эмерыта. Ну і напрыканцы раскажыце цікавостку, адкуль жа вы прыехалі да нас? Ну, то бок вы ж не проста тут ужо з Мінску, з суседняй вуліцы, але ж пару дзён як вярнуліся аднекуль. Ну, было такое падарожжа разам з арцыбіскупам эмерытам Тадэвушам Кандрусевічам у Расію, у тыя парафіі, якія ён сам заснаваў, касцёлы пасвячаў. Гэта менавіта Ніжні Новгарад, дзе 25 год таму быў пасвячаны касцёл, які будынак быў перабудаваны з колішняй канюшні, бо не было іншай магчымасці. Ёсць цяпер надзея, што будзе вернуты той касцёл, які быў гістарычны. Але ўсе спадзяюцца, моляцца, а пан Бог робіць сваё. І яшчэ мы завіталі ў старажытны рускі горад Уладзімір, там, дзе захаваўся прыгожы неагатычны касцёл, каб таксама разам з пробашчам і мясцовымі вернікамі падзякаваць Богу менавіта за таксама 25-ю гадавіну пасвячэння і разам памаліцца, разам сустрэцца. Гэта вельмі важна. Здаецца, асабліва тады, калі пра цябе памятаюць. Ведаеце, арцыбіскуп Тадэвуш, ён, калі служыў у Расіі, ён шмат насамрэч зрабіў для таго, каб вярнуць касцёлы. І ў яго гэта з Божай дапамогай атрымалася. Спадзяёмся, што касцёл будзе развівацца дзякуючы паслузе нашых іерархаў. Мы сапраўды таксама на гэта спадзяёмся і перадаем нашы прывітанні ад нас і ад усіх слухачоў, якія, дарэчы, даволі часта складаюць у інтэнцыях, узгадваюць арцыбіскупа эмерыта, перадавайце вялікае прывітанне, і калі будзе ў яго такая магчымасць, шчыра чакаем у нашай студыі. Дзякуй вялікі. Я хацеў бы таксама падзякаваць усім слухачам і гледачам YouTube-канала Радыё Марыя за увагу, за цярплівасць і за вашыя малітвы ў інтэнцыі нашых іерархаў, асабліва арцыбіскупа Тадэвуша. Святкуем юбілейны год хрысціянства разам. Давайте будзем наведваць святыні, давайте будзем маліцца разам, давайте будзем разам станавіцца пілігрымамі надзеі. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя. Той самый Дух сведчыць Духу нашаму, што мы дзеці Божыя. Вы слухаеце Радыё Марыя.